калі будзе прымяняцца ядерная зброя з тэрыторыі Беларусі, то ён будзе мець гэтай права тэлефоннага званка ці атрымаць тэлефонны званок у Пуціна. Гэта можа быць піск мышкі, гэта можа быць мяўканне коціка, но это никак не рёв тигра. Лукашэнку, конечно же, Пуцін слухаць не будзе, бо Пуціну ўсё роўна, што там жывуць беларусы. Яго не цікавіць Беларусь, яго цікавіць тэрыторыі. Ён захоплівае Украіну і знішчае украінскі народ. І такім чынам ён дасць загад выкарыстаць ядерную зброю з тэрыторыі Беларусі, і ему все ровно, что отбудется с белорусским народом.